16 прэтэндэнтаў на одну пуцёўку. У Гомелі распачаўся абласны этап рэспубліканскіх спаборніцтваў сярод дзяцей і падлеткаў па хакеі «Залатая шайба» у дывізіёне «Б». Змагаюцца юнакі 2005-2007 гадоў нараджэння. У дывізіёне «Б» выступаюць каманды гарадоў і раёнаў, у якіх няма арэн са штучным лядовым пакрыццём. Юныя хакеісты трэніруюцца толькі ўзімку. За адзіную пуцёўку на рэспубліканскі фінал, які напрыканцы сакавіка пройдзе ў Маладзечне, смагаются 16 команд. На протяжении последних двух лет довольно-таки большое внимание уделяем именно к экипировке и к организации сезонных катков, которые организуются на территории района. Более 58 катков вообще хоккейных коробок в области заливается. Да, конечно, у ребят только зимой есть возможность встать на коньки, но наличие уже самой формы, профессиональной формы, дает им возможность почувствовать себя причастными к хоккею. Пераможцы областного этапа «Золотой шайбы» станут вядомыя 20 лютого.